Заборона на ловлю шупака почала дійничати у більшості регіонів Білорусі з 1 сакавіка і протягнеться до 15 красавіка. Гэта амаль на 2 тижні довжэй, чым у минулым годзе. Установлення заборону зв'язано з початком у гэтай рыбы перыяду нерасту. Што датычыцца магілёўскіх водойомов, то і тут інспекторы пераходзяць на асаблівы режим і нагадваюць про адказнасць. В случае незаконной добычы ее граждане привлекаются по первой части, где санкция статьи сейчас от 20 до 50 базовых. В случае, если граждан задержат в километре от водоема с добытой щукой, то будет уже применена вторая часть. Там санкция от 5 до 30 базовых величин. Захаванне забаронаў забяспечвае ахову шупака і яго эфектыўнае ўзнаўленне. Таму, калі вылавілі ў перыяд забаронаў, трэба выпусціць у сераду пражывання. У іншым выпадку, пры незаконнай здабышы, парушальніку, акрамя выплаты штрафу, прыйдзецца пакрыць яшчэ і шкоду. Да, Днепр, все затокі, прылегающие, везде водзіцца щука. Также на больших водохранилищах, да и на малых реках хватает, потому что она, в принципе, заходит сейчас в малые реки для нереста, где потеплее вода. Инспекция, конечно, будет в период нереста работать усиленней, будут уделяться всем водоемам внимание, дабы рыба смогла отнереститься. Інспектары таксама нагадваюць, калі агульны памер шкоды перавысіць 100 базавых велічынь, у дачыненні парушальніка можа быць распачата крымінальная справа. Прыродаахоўнікі арганізоўваюць спецыяльныя рэйды і раюць рыбачыць па правілах. Ну а відавочцаў парушэння просяць паведамляць пра ўсе незаконныя факты. Если граждане стали свидетелями какого-то правонарушения, либо увидели, что кто-то щуку добывает, либо запрещенными орудиями лова, сетями и там гарпунами и так далее, то вы можете позвонить на горячую линию Могилевской областной инспекции, телефон 274-300, он круглосуточный, и группа выйдет незамедлительно для реагирования. Нагадаем, што літаральна праз месяц 1 красавіка пачнуцца агульныя забароны на вылоўліванне ўсіх відаў рыбы, выключэнне аматарская рыбалка. Пра гэта нагадаюць яшчэ дадаткова. Ну а пакуль шупака не турбаваць і прытрымлівацца правілаў.